Прывітанне, сябры! З вами добры канал проекта «Гісторыя без межаў» і я, Лявон Казакоў. Сёння мы працягваем нашу вандроўку па вёсцы Раванічы, якая знаходзіцца прыблізна ў 9 дзясятках кіламетраў ад беларускай сталіцы непадалёку ад горада Чэрвень. Тыдзень таму вы даведаліся пра татарскія карані першых уладальнікаў гэтага населенага пункта, пра род гаштольдаў, з якімі Раванічы былі звязаны ў 16 стагоддзі, а таксама пра Антонія Слатвінскага, які напрыканцы 18 стагоддзя пабудаваў тут касцёл святога Антонія Падуанскага, руіны якога і дагэтуль знаходзяцца на мясцовых могілках. Ну а сёння настаў час паразмаўляць пра больш позні перыяд у гісторыі Раванічаў. У прыватнасці вы даведаецеся пра пабудову сядзібы рода Слатвінскіх, рэшткі якой дайшлі да нашага часу, пра экзатычную расліну, плады якой пару стагоддзяў таму паэтычна называлі яблыкамі кахання, а таксама пра тое, што ж звязвае гэты населены пункт з творчасцю Пушкіна. Пра ўсё гэта да не толькі у бліжэйшыя некалькі хвілін. Заставайцеся разам з намі. Вось з Пушкіна бадай што і пачнем. Мяркую, усе вы добра памятаеце яшчэ са школьнага курса літаратуры гісторыю пра высакароднага злодзея, выкладзеную ў рамане Дуброўскі. Але мала хто ведае, што прататып галоўнага героя гэтага рамана нарадзіўся якраз-такі ў Раванічах. І клікалі яго Павел Астроўскі. Дарэчы, у чарнавіках і раман спачатку меў назву не Дуброўскі, а Астроўскі. Дык вось, Павел, хаця і нарадзіўся ў Раванічах, меў невялічкі маёнтак Астроўшчына на Дзісненшчыне. Аднак маёнтак быў знішчаны падчас вайны 1812 года і застаўся шляхціч ні з чым. Нейкі час спрабаваў зарабіць грошы, працуючы настаўнікам у аднаго са сваіх суседзяў, але ў выніку пайшоў на вялікі шлях рабаваць. Прычым пераўтварыўся ў гэтакага Робін Гуда. Багатых рабаваў па поўнай праграме, а з беднымі мог і падзяліцца чым-небудзь. Так працягвалася гадоў 5, пакуль Астроўскага не спаймалі. Хаця ёсць меркаванне, што суд над ім так і не адбыўся. Быццам бы ён нейкім чынам здолеў збегчы з-пад варты ў Пскове, а потым паспяхова згубіўся на прасторах імперыі, альбо проста за мяжу падаўся. Зрэшты, гэта ўжо не надта істотна. Галоўнае, што яго гісторыю недзе пачуў сябра Пушкіна Павел Нашокін, які распавёў яе славутаму пісьменніку. Сюжэт Пушкіну спадабаўся, і ў выніку на яго аснове і быў напісаны раман Дуброўскі, які трывала ўваходзіць у шэраг класічных твораў рускай літаратуры. Увогуле, палац Слатвінскіх у Раванічах мог бы стаць выдатным месцам для здымак якой-небудзь стужкі паводле рамана Дуброўскі, калі б, канешне, палацу пашанцавала захавацца да нашага часу ў сваім арыгінальным выглядзе, які, дарэчы, трапіў на малюнак Напалеона Орды. Распачаў будаўніцтва раваніцкай сядзібы ў канцы 18 стагоддзя ўсё той жа Антоній Слатвінскі. Прычым, палацам ён не абмежаваўся. У яго разуменні Раванічы павінныя былі спалучаць як найлепшыя эстэтычныя рысы тагачасных шляхецкіх сядзібаў, так і быць моцным прамысловым цэнтрам. Так што на пачатку 19 стагоддзя тут з'явіліся, акрамя палацу, бровар, пякарня, кузня, стайня, сыраварня і шэраг іншых гаспадарчых пабудоваў. Нават аранжарэя ў маёнтку была. Таму не дзіўна, што ў суседзяў узнікла рэзоннае пытанне. Адкуль жа ў пана Слатвінска на ўсё гэта грошы ўзяліся? Вось і нарадзілася легенда, згодна з якой раптоўнае ўзбагачэнне Антонія было звязанае са скарбам, які ён знайшоў. Дэталі змяняліся, але быццам бы адзін з яго сялян недзе тут побач карчаваў пень і выпадкова убачыў пад ім нейкае дзіўнае ззянне.
На дапамогу прыбег сам пан Антоній. І аказалася, што гэта было старое золата, якое ў выніку і было канвертаванае ў адну з найбуйнейшых шляхецкіх сядзібаў у наваколлі. Наколькі рэальная гэтая гісторыя, сказаць цяжка, але нават калі і было нешта падобнае, то ўсё роўна станаўленне сядзібы не адбылося б, калі б не прадпрымальніцкія таленты Антонія Слатвінская і яго сына Людвіга, які працягнуў справу бацькі. У выніку, літаральна за стагоддзе раванічы пераўтварыліся не проста ў прыгожы шляхецкі маёнтак, а ў папраўдзе паспяховае прадпрыемства, з дзейнасцю якога звязаны і яшчэ адзін цікавы факт. На пачатку 20-го стагоддзя тагачасны ўладальнік раванічаў Юзаф Слатвінскі меў пры маёнтку вельмі таленавітага і ў добрым сэнсе гэтага слова апантанага садоўніка Янкеля Лейба-Кірштейна. Той вырошчваў на палетках самыя розныя экзатычныя культуры і аднойчы вырашыў прывучыць мясцовых жыхароў да дзіўнага заморскага ласунка памідора. Увогуле, на нашых землях гэтая расліна з'явілася яшчэ напрыканцы 18 стагоддзя, але вырошчвалі яе ў асноўным для прыгажосці пры магнацкіх дварах. Максімум, у якія соусы ці марынады крыху дадавалі. Затое называлі вельмі паэтычна «яблык кахання». А што? Дакладны пераклад французскіх словаў «пом дамур». Вось толькі аніякая паэтычнасць назвы не дапамагла садоўніку Кірштейну прывучыць мясцовых жыхароў да актыўнага спажывання гэтага далікатэсу. Яны яго каштавалі, але смак нязвычны не падабаўся. І ў выніку замест удзячнасці небарака чуў толькі словы кшталту «Янкель, Янкель, што за паскудства ты нам падкінуў?» Так што не атрымалася на пачатку 20-го стагоддзя заахвоціць жыхароў раванічаў памідоры вырошчваць. Усё гэта атрымалася крыху пазней. Ну а што ж датычыцца сядзібы паноў Слатвінскіх, то доўгі час яна існавала і функцыянавала нават пасля рэвалюцыі. Спачатку ў ёй знаходзілася школа, а потым да 1993 года мясцовая бальніца. Вось толькі потым так і не прыдумалі, што ж размясціць у гэтых сцянах. Так што апошнія пару дзесяцігоддзяў будынак паступова марнее і развальваецца. Хаця, канешне, стан яго далёка не такі крытычны, як у большасці іншых беларускіх шляхецкіх сядзібаў. Так што хочацца спадзявацца, што ўсё ж такі знойдзецца інвестар, які не дасць будынку паступова разбурацца, а здолее яго адрадзіць. Тым больш, што мясціны тут папраўдзе вельмі маляўнічыя і прыцягальныя для турыстаў. Зрэшты, каб у гэтым пераканацца, варта тут пабываць і ўбачыць усё на ўласныя вочы. Ну а сёння надышоў час развітвацца. З вами быў Лявон Казакоў і праекты «Гісторыя без межаў» на добрым канале. Калі вы хочаце быць заўжды ў курсе нашых вандровак, цісніце лайк ды падпісвайцеся на наш канал. Наперадзе будзе яшчэ шмат чаго цікавага. Ну а пакуль да наступнай сустрэчы.